Пачынаючы будоўлю, ні заказчык, ні падрадчык, зразумела, не плануюць ператварыць яе ў даўгабуд. Але часцяком тэрміны ўводу аб'екта ў эксплуатацыю зацягваюцца і не толькі на месяцы, але і на гады. Многие объекты сегодня недостроены, создают проблему, и задача стоит, как завершить вот это строительство. У цэлым па вобласці карціна аб'ёмаў звышнарматыўнага будаўніцтва выглядае наступным чынам. По состоянию на 1 января 2016 года по Брестской области в разряде сверхнормативных числилось 426 объектов. С 1 января 2016 года по 1 июля 2019 года по Брестской области стали сверхнормативными плюс 700 объектов. И еще 66 стали в третьем квартале текущего года. Нягледзячы на значны прырост аб'ектаў звышнарматыўнага будаўніцтва, Брэсцкай вобласці ўдалася забяспечыць адсутнасць сярод даўгабудаў шматкватэрных жылых дамоў, тады як па рэспубліцы такіх яшчэ 11. Разам з тым у рэгіёне існуюць дзясяткі аднакватэрных дамоў даўгабудаў. Райисполкома совместно с Комитетом по сельскому хозяйству предлагается рассмотреть данный вопрос. Дальнейшее использование данных объектов, в том числе в части безвозмездной передачи объектов сверхнормативно незавершенного строительства гражданам для их достройки, в том числе с использованием государственной поддержки, по объектам с низкой степенью строительной готовности, рассмотреть вопрос сноса объектов сверхнормативно незавершенного строительства и приведения земельных участков в первоначальное состояние. У разрезе заказчыкаў звышнарматыўныя аб'екты ў большасці лічацца ў сельгасарганізацыях, у прадпрыемстваў капітальнага будаўніцтва і жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Адна з асноўных прычын даўгабудаў – уключэнне ў будаўніцтва аб'ектаў, якія не забяспечаны ў поўным аб'ёме фінансавымі рэсурсамі, што не дазваляе увесці іх у эксплуатацыю ў нарматыўныя тэрміны. Што рабіць з такімі аб'ектамі і ці ёсць сэнс іх дабудоўваць? Асабліва такія, як дом у Любішчыцах Івацэвіцкага района, які будуецца з 1997 года, ці бальніца ў Парахонску, узвядзенне якой пачалося яшчэ ў 1989. Першы намеснік старшыні аблвыканкама Валерый Рабкавец паставіў задачу перад райвыканкамамі прайсці па кожным аб'екце і вызначыць мэтазгоднасць яго завяршэння. Наогул узяць мерапрыемствы па скарачэнні аб'ёмаў звышнарматыўнага будаўніцтва пад жорсткі кантроль. Раз в полгода на контроле каждый объект должен посещаться, как здесь отмечалось, и тогда будем видеть картину, сколько, где и кто виноват. А ў мэтах недапушчэння далейшага з'яўлення даўгабудаў пастаўлена задача не ўключаць аб'ект у пералік будаўніцтва, калі няма фінансавання ў поўным аб'ёме. Людмила Салзна, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».